если слышишь от меня мат, ты сразу громче говоришь, чтобы я не Хорошо, слышал. да, это как этот Вася Уткин, когда какой-то матч был товарищеский. Спартак Днепр. По этот НТВ Плюс, типа, транслирует какой-то зимний турнир. И там что-то игроки начали под конец уже друг на друга там наезжать, а как бы на стадионе болельщиков нету. И Вася там такой: а вот сейчас надо, сейчас надо просто говорить, не останавливаться, потому что иначе смогут просто проблемы возникнуть даже с лицензией. А то да, все устали, все понятно. Привет. Мне так лучше видно в камеру. Лучше видно, на кого материться, если он промажет. Так, ну что? Виталий Изгматович номер 1, 2 Пантелей Иваненко, 5 Януш Ладучка, капитан, 7 Илья Я сейчас крикну. Бля. Скажи им там. Машуня, посмотри на Диму. Включаешь звук или нет? Ну што, сябры, вось так мы пачынаем з пахмурным надвор'ем. Сёння матч апошняга тура першага кола чэмпіяната па футболе сярод каманд другой лігі па горадзе Мінску. Ну і, канешне, сустракаюцца нашыя незвычайныя фантастычныя крумкачы і такая класічная для мінскага дывізіёна каманда — гэта БДУ, каманда, якая прыняла удзел у кожным сезоне другой лігі ў новым рэгіянальным фармаце і нават паспела закрануць і стары фармат, пагуляць з камандамі з іншых рэгіёнаў. Гэта быў сезон 2020. Пра гэта ўсё, канешне, пазней я распавяду. А з вами сёння Дзіміцер Падгорны, і мы пачынаем матч, які вырашыць, на якім жа месцы крумкачы скончаць гэтае першае кола. Вельмі цікавае, даволі цяжкае, асабліва апошні месяц для крумкачоў быў менавіта такім, але ўсё ж такі даволі багатая на пэўныя
падзеі, на перамогі, на яскравыя матчы і, канешне, на новых герояў гэтага сезону, на якіх мы зараз вельмі спадзяемся. І крумкачы сёння будуць гуляць у наступным складзе ў белай форме. Сёння нашыя футбалісты у варотах, у брамах. Першы Віталій Зігмантович, другі Пантелей Іваненко, пяты Януш Ладуцька, ён сёння, як звычайна, капітаніць, сёмы Ілля Зайцаў, 8 Арсень Старыкаў, 18 Алексей Баранов, 23 нападнік Ростислав Серы, 77 Александр Варанович, 83 Ян Камаров, 89 Сергей Лынько. Ён сёння на пару з Серым гуляе, і гэта адзін з першых, здаецца, выхадаў Сергей Лынько ў стартавым складзе ў гэтым сезоне. Усё больш ён дапамагаў з скамейкі, а былі матчы, у якіх он не з'яўляўся на газоне. Ну і, канешне, Мікіта Кухцік у цэнтры абароны пад 96-м номерам. Ён сёння складае пару з Янушам Ладуцька. Падача ад БДУ, і Зігмантович забірае упэўнена мяч. На першых минутах адразу даюць Віталю Зігмантовичу пагуляць з мячом. Ну і БДУ, здаецца, абазначае такія свае пэўныя прэтэнзіі і амбіцыі на гэты матч. А вось што тычыцца сезона, пра гэта таксама пазней. Пакуль што пра склад нашых супернікаў. Канешне, у сіняй форме сёння БДУ выступае Владислав Крыўко, 16-й ён брамнік, 3-й Богдан Лісоўскі, 7-й Артём Краўцоў, 8-й Павел Сушкоў, 9-й Мікіта Макарэвіч, 10-й Даніл Паўлаў, 11-й Павел Івашын, 17-й Іван Багрэй, 19-й Акмамед Мірданаў, 21-й Сергей Русецкі і Вениамін Касцюкович пад 23-м нумарам. Галоўны трэнер БДУ Алексей Сергеевич Фурса. Ну і, канешне, забыўся я прадставіць галоўнага трэнера нашай каманды. Гэта, конечно, Владимир Фомич Бушма. Сёння ён прысутнічае на скамейке і кіруе сваёй камандай непасрэдна. І яго, здаецца, мы сёння яшчэ па ходзе матча убачым. Адразу пачынаецца матч з барацьбы. У цэнтры поля мяч трымаецца. Каманды пакуль што будуць прымервацца адзін да аднаго. І вось гэта, здаецца, самы час, каб ввогуле пагутарыць пра тое, як склалася гісторыя сустрэчаў двух сённяшніх супернікаў. Ну, 6 матчаў каманды паспелі правесці за ўсю гісторыю. Чатырох з іх крумкачы атрымалі перамогу. Самая буйная перамога была у апошнім мінулым сезоне. Гэта 3-0 здаецца, ліпені згулялі мы супраць БДУ, там перамаглі, але гэта быў даволі цяжкі сезон для БДУ. А таксама двойчы скончыўся матч у нічыю. Вось тут Януш Ладуцька дэманструе, як ён добра абараняцца здольны. Ну а вось перадача на самой справе на нападніка БДУ была досыць добрая. Вось я меркую, што сёння Артём Краўцоў займае месца цэнтральнага нападніка, лепшы бамбардзір БДУ. 7 мячоў ужо у яго ёсць у гэтым сезоне. Бліжэйшы яго пераследнік, здаецца, гэта Вениамін Касцюкович, у яго толькі 4 мяча. Вось так. БДУ ввогуле ў гэтым сезоне даволі добра выступае. Кантрастна. Трэба адзначыць 5 перамог, 3 паразы атрымалі таксама падапечныя Алексея Фурсы, 27 мячоў забітыя, 12 прапушчаныя. Ну, на самой справе такая лідарская статыстыка па прапушчаных і забітых. І на самой справе 4-е месца БДУ зараз займае за кошт даволі добрага месяца, які вось мінуў ужо. У ім у 5 матчах у БДУ 3 перамогі. Над Туркспором 5-2, над Энергетиком ФСК 3-1 і над, здаецца, Інформам 9-0. Ну, але ёсць і 2 паразы. Ад лідера, бесспрэчнага лідера гэтага чэмпіяната Энергетика БДУ там 2-0 і ад Ураджайнай. Ну, каманда баявая, мы пра гэта ведаем. БДУ, між тым, не так даўно скончыў таксама свой путь у рэспубліканскай спартакіядзе па футболе. Тут вось небяспечна. Сергей Лынько сунуў амаль што мяч у штрафную пляцоўку, атрымаў па нагах, але не бачыць нічога крымінальнага. Судзейская брыгада сённяшняга матча. Дарэчы, яе склад наступны. Дмітрый Шэўчык, галоўны арбітр, першы арбітр Андрэй Кандрацкі, другі яго
лайнсмен гэтага Брэльчын Віокву. Чацвёртага суддзю зноў не падвезлі, у нас іх, здаецца, у краіне дэфіцыт. Ну, а Андрэй Філіпповіч выконвае абавязкі інспектара сённяшняга матча, сённяшняй сустрэчы ён, так скажем, кантралюе з свайго боку. Іваненка набрасвае зараз у штрафную пляцоўку, Крыўко. Ну, даволі просты мяч зараз для Крыўко, так же, як і Віталій Зігмантович. Ён так размяўся зараз, і да 5-й хвіліны, сапраўды, вострых момантаў у нас яшчэ не ўзнікае. Дык вось, БДУ выступаў у рэспубліканскай спартакіядзе сярод універсітэтаў і перамог у матчы за першае месца, здаецца, і стаў чэмпіёнам рэспубліканскай спартакіяды. Гэта, безумоўна, дасягненне для БДУ. Так, трэба адзначыць тое, што не ўсе з футбалістаў, якія сёння выступаюць за гэтую каманду, гулялі ў тых матчах, таму што не ўсе футбалісты літаральна з'яўляюцца студэнтамі БДУ. А у спаборніцтве універсітэцкім, здаецца, там ўсё ж такі трэба, каб гулялі менавіта навучэнцы тых самых установаў. Ну, то бок БДУ, БНТУ і гэтак далей. Але ёсць у БДУ таксама каманды, якія выступаюць у, напрыклад, АЛФ, і за кошт гэтых каманд пад матчы універсітэцкія БДУ і камплектуецца. Ну, то бок, значная частка ўсё ж такі з гэтых футбалістаў і ў спартакіядзе прымала удзел. Каманда маладая, каманда цікавая. Шмат выканаўцаў, якія сапраўды могуць нешта ўнесці добрае ў гульню і з безумоўным патэнцыялам для далейшага росту. Таксама перадача выдатная. Камароў зараз у цэнтры. Камароў, перадача разразаючая. Расціслаў Серы набірае хуткасць. Зараз амаль шталя вуглавога сцяжка ён знаходзіцца. Падача, скідка, і што? Міма. Амаль аўтагол не атрымлівае БДУ. Вось так. Цікава. Ну вось так і атрымалася, што першы сапраўды востры момант ствараем нават не мы, а самі студэнты ля сваёй брамы. І здаецца, што і галкіпер быў ужо адыграны. Сябры, таксама нагадваю вам тое, што под нашай трансляцыяй ёсць магчымасць аставляць вашыя каментары. Пакідайце каментары, меркаванні, нейкія прапановы, інфармацыю пра нейкія праблемы з трансляцыяй, якія у нас здараюцца. І вось зноў момант і гол! Вось так. Расціслаў Серы. Выдатна разгулялі зараз кутавы нашыя футбалісты, і атрымалася. Серы зараз ляціць да фан-сектара Крумкачоў. Святкаваць гэты мяч. На 8-й хвіліне крумкачы адзначаюцца забітым мячом. Вельмі добры пачатак матча для крумкачоў атрымаўся. І вось не з гульні, дык з стандартнага становішча. Крумкачы ўсё ж такі адзначаюцца. Крута пачалі. І зараз трэба, канешне, вытрымаць гэты тэмп, які крумкачы задаюць, бо памятаем мы, што, напрыклад, з Дюшар БДУ крумкачы вось забілі і потым згубілі крышачку. Нітку гульні прапусцілі, было няпроста, а Серы забівае. І зараз трэба крумкачам адрэагаваць вельмі добра на тое, што адбылося. І вось зноў нагадаю, што ёсць у нас чат. Пакідайце там свае каментары. Частку мы, канешне, агучым. Ну і зараз назіраем за яшчэ адну атаку. Удар Баранаў. І вось зараз Крыўко згуляў. Проста выдатна гуляе галкіпер БДУ. Ратуе сваю каманду. Вельмі небяспечны і такі непрыемны для галкіпера стрэл атрымаўся, бо ўсё ж такі стрэл такі моцны, стрэл хлёстам, стрэл з такой траекторыяй, якая на імгненне ідзе наверх, а потым падае уніз. Ну, то бок, ўсё ж такі непрыемна. На гэта трэба вельмі добра адрэагаваць. Што цікавае, гэты мяч проста ні ў якім выпадку нельга лавіць. Трэба толькі адбіваць, што і зрабіў Богдан Крыўко. Ну, вось так, крумкачы. Владзіслаў Крыўко, прашу прабачэння.
Ось так крумкачы спаймалі, здаецца, той самы кураж стартавы, які дазваляе ім зараз праводзіць такі стартавы націск на брамы суперніка. Яшчэ адзін вуглавы, здаецца, зараз ідзе да мяча Александр Варанович. Адзін з лепшых асістэнтаў каманды ў гэтым сезоне і ўвогуле адзін з такіх герояў і любімцаў заўзятараў. Ну, хлопец сапраўды вайшоў у сезон просто выдатна. Яшчэ адна падача. Зараз ужо абаронцы гуляюць куды больш надзейна, чым 2 хвіліны таму. Але будзе яшчэ адзін вуглавы. І Александр Варанович пакуль што чакае. Ёсць пэўныя прэтэнзіі адзін да аднаго ў футбалістаў, і трэба зараз ісці галоўнаму арбітру разбірацца, хто ж там з чым і што не падзяліў. Але зараз мы гатовыя да падачы. Свісток. Разбег. Наброс. На 11. Кухці. Ленько б'е зараз бісіклетай, но гэта Сергей Ленько. Спадары і спадарыні, вітайце. Сергей Ленько ўвогуле адзін з тых футбалістаў, які не можа проста забіваць простыя галы. Заўсёды забівае нешта такое, што просто немагчыма не адзначыць у нейкіх топах забітых мячоў тыдня, ці хто там такія топы вядзе. Sky Sports. Звярніце увагу. Іваненка. Зараз ад Мярданова. Не без складанасцей зараз сыходзіць, а вось і перадача у напрамку таго ж Мярданова. Пошли! І перадачы пайшлі вельмі добрыя. У крананні амаль што гуляюць футбалісты. Перадача зараз на фланг, там Варанович. Варанович у цэнтр змяшчаецца. Варанович, а можна і біць. Удар па варотах. Вельмі добрая дабыча для Владислава Крыўко. Проверять надо, молодец. Такі дакладны, але не вельмі моцны стрэл. Як бы сказаў Владимир Навіцкі. Амаль што легендарны беларускі каментатар. Варанович. Серы. Ляцеў да мяча, але вось з траекторыі крышачку памыліўся. Але мяч у яго зноў. І ў крананне Ленько. У фірмовай манеры. Падача. І, здаецца, у напрамку Ленько якраз яна пайшла. БДУ. З мячом. Перадача на нападніка. Здаецца, гэта Артём Краўцоў. Ён мяч губляе. І зараз Арсень Старыкаў. Зноў моцна. Метраў, здаецца, з 40. Зараз прабіў Арсень Старыкаў. Ну, ён гэта можа. Ён можа нават лепш. І тое, што зараз Крыўко гэты мяч ловіць, гэта яшчэ нічога не азначае. Бо Старыкаў толькі пачаў. Ён толькі прымерваецца. А як ён забівае, гэта мы, сябры, памятаем. Старыкаў. Ленько. Баранаў. Моцны стрэл заблакаваны. Вынос ад БДО, але падбор за Іваненка. Ён адразу попадае пад прэсінг. І вось такая стеначка на свабодным прасторы. Зайцаў. Перадача. Гол! 2-0. Ну, бліскуча разыгралі зараз. Бліскуча зараз разгуляў крумкачы гэты мяч. І як згуляў Камароў гэтай сітуацыі, як паўабаронцы пазмагаліся за мяч у цэнтры поля і потым як разгулялі. Сергей Ленько. Ну, досвід не, здаецца, не прагуляеш, не праеш, не згубіш у другой лігі. Ну, вось вы чуеце, як дыктар крумкачоў Кацярына Петкевіч аб'яўляе Сергея Ленько як трыумфатара гэтага моманту, але я ўсё ж такі адзначу тое, што і Ілля Зайцаў, і асабліва Ян Камароў у гэтым моманце згулялі ну проста на нейкім мегагалактычным узроўні, але пачынае сваю атаку БДУ. Ідзе ўжо 23-й нумар.
Костюкович. Перадача. Падхапляе гэты мяч Івашын на фланг. І пайшла мяккая падача. Пантелей Іваненко гуляе выдатна зараз галавой. І свечка ад Александра Барановича, якая на самой справе хіба не безадрасная атрымалася. Все нормально. І вось... Все хорошо. Ну і прынамсі нешта атрымалася у Ростислава Серга, як мінімум мяч там патрымаць. Баранов. Зараз адбіваюцца крумкачы. І Баранов уже цягне мяч. Цягне мяч і перадача длинная на Ростислава Серга. І чаму ж Ростик зараз не пабяжаў за мячом? У сябе, здаецца, крышачку не паверыў Ростислав Серы. Ну, ось бачу я, што нас таксама глядзяць і заўзятары БДУ. Сябры, вітаем вас. Заўзятараў выдатнай на самой справе каманды. Каманда, якая гуляе заўсёды ў сімпатычны футбол. Зноў перахоп. Там, конечно, непрыемны момант за Іллёй Зайцевым атрымаўся, але пакуль што непонятна, што там, незразумела. Ілля Зайцев пакуль што ў цэнтральным крузе, здаецца, знаходзіцца. І вось просіць прабачэння ў яго нападнік. Здаецца, гэта Артём Краўцоў. Все добра, здаецца, з Іллёй Зайцевым. Ну, пра гэта, канешне, цяжка казаць, але трэба адзначыць, што Зайцев ўжо, здаецца, звыкся звыклы з тым, што яго перманентна чапляюць, б'юць і гэтак далей. Ох, як магло зараз атрымацца. Зайцев зноў змагаецца з... Не ведаю я дакладна з кім. Баранович на флангу. Падача. І што? І можна забіваць трэці? Не. Зараз у брамніцкай пляцоўкі наляцеў Януш Ладуцька на галкіпера БДУ. Ну, тут, канешне, нешта патрабаваць нельга, але адзначым тое, што крумкачы сёння ну проста спаймалі той самы вецер папутны у атацы і зараз вельмі цяжка БДУ знайсці тую гульню, якая дазволіць ім змагацца далей з крумкачамі. Ладуцька выдатна зараз на другім паверсе згуляў супраць Мярданова. Сябры, таксама заклікаю вас падтрымліваць нас на Donation Alerts. Ёсць у апісанні пад відэа спасылка. Звяртайце на гэта ўвагу. Давайте разам зробім нашыя матчы, нашыя трансляцыі больш якаснымі. А пакуль што Сергей Ланько знаходзіцца ў цэнтральным круге, пакуль я не ведаю, што там з ім атрымалася, што адбылося. Трымаецца ён за недзе за ахіл ці за ікраножную, але пакуль не ведаю. Прынамсі зараз ён знаходзіцца ў страю і шэрагу і далей працягвае гэты матч. Плячом зараз гуляе Серы выдатна. І не вельмі добра згуляў Сергей Ланько, крышачку падставіў ён зараз Алексея Баранова, бо той намагаўся біць, здаецца, але замест мяча трапіў па нагах нумару 21-му Сергею Русецкаму. Але вось трэба адзначыць, убачыў тое, што не трапляе ён уже па мячу Алексей Баранов, і апошні момант так ужо яго удар атрымаўся неакцэнтаваны. Ён ногу не паспеў спыніць, але сілу з нагі, так сказаць, прыбраў.
і там нават без жоўтай карткі атрымалася. Ну што, Ланько, ён ужо штрафной, Ланько праходзіць, падача, і што? Які непрыемны мяч зараз, але рэакцыя, нейкі цуд рэакцыі дэманструе зараз галкіпер БДУ, і працягваецца атака крумкачоў, выходзіць з-пад прэсінгу з вельмі вялікімі цяжкасцямі і складанасцямі студэнты. Яшчэ адна падача, і зноў гуляе нумар 21 Сергей Русецкі. І парушэнне правілаў, вось менавіта з ім гэтая атака сканчваецца. «20 хвілін ужо прайшло у гэтым матчы, ну, то бок стартавы адрезак ужо дакладна, афіцыйна можна лічыць завершаным. Зусім хутка пройдзе і палова першага тайму. Крумкачы наперадзе 2-0. Два даволі якасных гола атрымаліся ў хлопцаў, і на самой справе гэта перамога крумкачам ну проста неабходная сёння, бо трэба адзначыць, што крумкачы ў апошнім матчы прайгралі, ну, все ж таки выкажу свое такое ацэначнае меркаванне, все ж таки здаецца з фаварытам, з камандай, якая здолела захаваць добрую частку склада, з досведам гульні ў першай і у кагосьці нават у вышэйшай лізе. Я маю на увазе, канешне, Рцар БДУ, ён жа энергетык БДУ, ён жа проста Рцар, ну каму як зручней. Мінімальна саступілі, змагаліся, канешне, да канца, але з такім супернікам было сапраўды цяжка. Будзе, канешне, у крумкачоў шанс на рэванш. Здаецца, недзе пры канцы жніўня гэта адбудзецца. Таму ўсіх запрашаем прыходзіць на стадыёны хлопцаў падтрымліваць у кожным матчы і, канешне, з Рцарам БДУ. Але гэта ўсё перспектывы ўсё ж такі далёкія. Перадача разразаючая, там Камароў падняўся вышэй, і Сергей Ланько, які перадачу гэтую аддаваў, за імгненне да таго, як ўсё ж такі аддаў мяч, ён атрымаў па нагах. І штрафны. Крумкачы за апошні месяц з хвосцікам, скажем так, прайгралі двойчы энергетыку і зноў энергетыку, ФСК энергетыку. У тым самым матчы дамашнім 1-2, а потым 4 перамогі запар, адна з якіх была ў кубке Беларусі. Нагадаю, што ўжо у сярэдзіне ліпеня згуляем мы з наваполацкім «Нафтанам» у 1-16. Таксама ўсіх запрашаем хлопцам, патрэбная ваша падтрымка. Арсень Старыкаў б'е. Трапляе ў сценачку. Якасна поставілі сценачку зараз студэнты. Ну і удар яе не перавесіў. Ну, адзначым таксама, што БДУ ідзе па ходзе гэтага сезону, ну, все лепш і лепш. Здаецца, такое было не вельмі добры быў, здаецца, пачатак, ну, такі даволі цяжкі. Прайгралі і ў кубке менавіта энергетыку БДУ. Але там былі і іншыя прыярытэты. А вось гэта цікава. Краўцоў зараз збіў Віталя Зігмантовіча, але Віталь Зігмантовіч, здаецца, вось тут, ну, перагуляў крышачку. Ну, зусім так рызыкавана атрымалася ў Віталя. І вось калі б Краўцоў Краўцоў зараз не перасіліў, здаецца, мог бы быць і адказны гол ужо ад БДУ. А Алексей Фурса, галоўны трэнер БДУ, з гэтым момантам быў незгодны і атрымаў жоўтую картку за спрэчкі з арбітрам. Вось так. Гэта ўжо цікава. Ну, канешне, момант такі даволі цікавы, трэба разбірацца, трэба глядзець нейкія паўторы. Ну, будзе вось перапынак. Сябры, для вас пагляджу і сваю ацэнку ўсё ж такі я прадстаўлю. А Алексей Фурса, дарэчы, вось мы пра гэта амаль што кожны раз тлумачым, але ўсё ж такі
Не ведаю я, ці памятаеце вы, але Алексей Фурса гэта адзін з тых футбалістаў, які выйшаў у складзе крумкачоў у самым первым афіцыйным матчы нашай каманды. Гэта было у красавіку 2014 года. Сябры, і тады крумкачы гулялі з дзяржынскай Левадыяй. Перамаглі. Алексей Фурса там пэўныя хвіліны в гэтым матчы правёў. Ну а потым пачаў трэнерскую кар'еру. Працаваў менавіта і ў універсітэце, і потым з ФК БДУ. А вось гэта цікава. Серы, перадача, вынас. Януш Ладуцька падбірае мяч, і крышачку ён зараз падгарае. Бо яго прэсінгаваў з спіны нападнік. А вось Сергей Лынько, здаецца, ці біў, ці навешваў. Ні тое, ні другое не атрымалася. Вынос далёкі, кудысь на скамейку БДУ. Іваненка з Баранавым у стеначку, і памылка ад Іваненкі. Змагаецца Серы, супраць правілаў там згуляў. Супраць 8-га нумара. Ну, такі невялічкі тактычны фол. Павел Сушкоў апынуўся на газоне. Ну а пацярпелы ўжо на газоне, гэта гулец крумкачоў. Здаецца, што Арсень Старыкаў там атрымаў па нагах. Канешне, непрыемна. Памятаем мы, што пасля аднаго з такіх эпізодаў, здаецца, за амаль што месяц таму Арсень Старыкаў выбыў на 2 з лішкам тыдні. І камандзе дапамагчы не здолеў. І гэта можна сказаць на рэзультатах адгуляла. Падача, падбор за БДУ, працягваецца атака, але Камароў схапіў мяч, але там было ўжо парушэнне правілаў, і зноў невялічкая невялічкая пауза. Мерданаў для мяча будзе падаваць гэты мяч. З ім зараз побач Сушкоў, і нейкія пажаданні по гэтаму штрафному даў Артём Краўцоў. Нагадаю, лепшы бамбардзір БДУ зараз, таму увага за гэтым хлопцам. Падача небяспечна. Кухцік. Вельмі добра гуляе Кухцік. І Лынько ўжо ў прэсінгу. Ну і ён вось можа так класна ўключыцца. Сушкоў. Бліскуча гуляе 1 в 1, але Зайцу ўсё ж такі знаходзіць магчымасць мяч адабраць, і Серы не схапіў мяч. Старыкаў. Камароў. Камарова можна і прабіць Яну. Падзенне. Лынько. Вельмі абмежавана зараз прастора для дзеянняў у крумкачоў. Пад плотным такім наглядам яны зараз гулялі на мяжы штрафной пляцоўкі. Ну нічога не атрымалася. Зноў пачынаем з домашніх прастораў. Здаецца, тут ужо Зайцаў з-за бакавой. Падача адразу кудысьці наперад ад Іваненкі, але адрасата там не знайшлося. І вось гэта ўжо Русецкі. Русецкі. Длинная перадача і даволі добрая, таму што Краўцоў зараз б'е. Віталій Зігмантович выручае. Яшчэ адзін удар, ну значна вышэй. Сергей Русецкі. Правильно, Виталий. Выканаў зараз, ну просто бліскучую перадачу. Адразу падалося, што не дойдзе на адрасата, але потым якое адкрыванне ад Краўцова.
цікавая тактычная задумка. Ну, на самой справе, калі цяжка праходзіць абарону крумкачоў за кошт коротких передач, тут, конечно, треба уже уключаться и гулять передачами длинными. Падение. Растягивать увогуле шчыльные оборонные рады крумкачоў. Такой універсальны футбольны сродак. Як гуляць супраць каманд, якія здольны добра абараняцца. І зараз падача ўжо ад студэнтаў зноў штрафны. Даволі шмат такіх невялічкіх сёння фалоў, канешне, былі і больш значныя, але пакуль без жоўтых картак у полі. Пакуль што адзіны, хто атрымаў гарчычнік, гэта менавіта Алексей Сергеевич Фурса, галоўны трэнер БДУ. А кто бежал? Я? Илюшка бежал. Добра зараз згулялі ў абароне. Пазмагаўся 9-й нумар БДУ з Іллём Зайцевым. І сябры, адзначу тое, што зараз на самой справе вось халадней стала на стадыёне. І улічваць тое, што сёння пахмурна, я бачу перспектыву дожджыка ў бліжэйшыя хвіліны. Хто ведае? Увогуле з надвор'ем у гэтым чэрвені нам не вельмі пашанціла, сябры. Шмат дажджоў, шмат такіх не вельмі цёплых днёў, але перадача вельмі класная, гарачая, і Ілля Зайцев падае. Мабыць, разлічваў ён зараз на пенальці, але не атрымаў гэтай магчымасці. Сябры, я прашу прабачэння, калі вы можете даць яшчэ раз фідбэк, ці нас добра чуваць. Я вось бачу, што нас стала ціха чуваць. Ці добра нас чуваць, ці не. Скажыце, калі ласка, каб мы, мабыць, паправілі нешта ў трансляцыі. Ну і таксама бачу меркаванне вас, сябры, што Нафтан прайграў апошнія 6 тураў у чэмпіянаце, увогуле у дрэннай форме. Канешне, не такой дрэннай, як Маладзечна. Там уже 12 параз запар. І я была последняя. С Макслайном еще. І вось мне зараз падказваюць тое, што, магчыма, яны згулялі ў нічыю з лідарам. Згулялі ў нічыю, прычым у гасцях. Ну што, Маладзечна з першым набраным балам у вышэйшай лізе. Цікава, канешне, прагулялі ўсім і згулялі ў нічыю з лідарам. Ну, мабыць, нейкі недонастрой ад Макслайна. Але пра гэта мы калісьці пагутарым. Канешне, зараз крышачку пра Нафтан, а ўсё ж такі пачатку крышачку пра крумкачы, пра атаку, якая развіваецца. Лынько, ай-яй-яй. Не, такая задумка не прайшла. Па-піжонскі зараз так згуляў Лынько, ну як ён любіць гуляць, але не хапіла гэтага. Не гэта трэба было рабіць, трэба было рабіць больш акцэнтаваны пас, які так чакаў Ян Камароў. Ну, а сябры, калі пра Нафтан, то адзначу тое, што Нафтан все ж таки гуляе ў вышэйшай лізе, дзе іншыя хуткасці, іншая хуткасць прыняцця рашэнняў. І волі, канешне, тое, што гульцы не вельмі добра выглядаюць у вышэйшай лізе, не гаворыць пра тое, што яны будуць выглядаць блага на фоне каманды з другой лігі. Але адзначым мы все ж таки, што шансы ёсць, канешне. Але апошнюю 1-16 мы гулялі таксама супраць аутсайдера, супраць Дняпра. Так, там таксама все было вельмі дрэнна у Дняпра ў чэмпіянаце, але нягледзячы на то, што згулялі дастойна і прайгралі толькі 1-0, Днепр выглядаў все ж таки больш кваліфікавана, скажам так. Гэта проста праз агульны ўзровень гульцоў, агульныя хуткасці, на якіх яны працуюць штодзённа. Такіх хуткасцяў, канешне, у другой лізе няма, таму матч будзе цяжкім. Шансы ёсць, але матч будзе цяжкім, але чаму не зрабіць сенсацыю? Мабыць, зараз у Нафтана і не будзе
добрага настрою для таго, каб ісці далей у кубкі, а ўсё ж такі ён сканцэнтруецца на рашэнні сваіх праблемаў у чэмпіянаце. Зараз ён там займае 14е месца, але хутка яго ўжо Смаргонь, здаецца, насцігне. Крумкачы ў атаке. Ян Камароў. Перадача на Зайца. У Зайцага ёсць прастора. Падача. Гуляе добра абаронца. І зноў выносяць студэнты мяч. Тут па пляжнаму так гуляе Арсень Старыкаў, але перагуляў. Вось зараз загуляўся Арсень Старыкаў з мячом. Вось апошняя спроба аддаць перадачу, ну, была ўжо такая на аматара, скажем так. Спрабуе арбітр зараз, патрабуе, дакладней. Ён каб мяч вялі карэктна футбалісты БДУ. БДУ спрабуе развернуць атаку, перадача Краўцоў. Укрананне не атрымалася зараз аддаць на партнёра, але пазмагаліся і ўсё ж такі мяч адабралі гульцы БДУ. Перадача на фланг, там адкрываўся гулец гэтай каманды, і крумкачы на перахопе згулялі добра, а тут ужо і Лынько зноў за сваім вось гэтым манерам гуляць у адно крананне. І, канешне, даволі далёка ад яго былі футбалісты Крумкачу, каб адрэагаваць адэкватна на яго спробу працягнуць атаку. Зноў падзенне. Барановіч на газоне. Будзем даць, што ўсё добра зараз з Сашам. Нічога там з ім дрэннага не адбылося, но ён на нагах. Гэта ўжо добры знак. І невялічкая пауза зноў, ну такіх у нас хапае. Здаецца, што менавіта Загмантовіч вводзіў мяч у гульню. Крумкачы чапляюцца за мяч на палове поля суперніка. Перадача кароткая на Серага. Серы на Лынько. Лынько пяткай зноў гуляе. Прыгожа, і атака працягваецца. Ну, хоць і другім тэмпам, але ўсё ж такі працягваецца. Пантелей Іваненко. Пазіцыйна расставіліся крумкачы. Камароў губляе мяч у простай сітуацыі. Не падказалі зараз Яну, тое, што згарае ён з спіны. Непрыемна, канешне, але і ў БДУ зараз не вельмі атрымліваецца. Крумкачы, памыляецца Старыкаў. І на фланг на свабодны аддае 17 нумар БДУ. Ідзе атака пакуль невялічкім такім, на невялікіх хуткасцях, маленькіх, ціхаходных. Але працягваецца і вуглавы зараз БДУ зарабляе. Ну што, ўжо бліжэй да фінальнага адрэзка першага тайма мы. 38-я хвіліна. 2-0. Нагадаю, на карысць крумкачоў пакуль што. Попытка накінуць у штрафную, там Краўцоў, і ён захоўвае мяч. Выдатна гуляе Артём. Падача. І удар па варотах. Апасна. Востры момант. Сергей Русецкі, здаецца, цэнтральны абаронца. Зараз падняўся да Брамніцкай. І падача ад Краўцоў прыйшлася яму дакладна на галаву. Там міма штангі. Камароў. Камароў, ну што, Лынько, выхад сам на сам, можна біць, Лынько! Краўко выручае, але ёсць яшчэ момант і 3-0! На дабіванні Расціслаў Серы. Дубль! Вось так, сябры, 3-0 ужо до конца першага тайма. Пакуль што крумкачы паўтараюць свой, так скажем, рэкард па
самай буйной перамогі над сённяшнім супернікам. Ужо 3-0. А пакуль што до конца матча яшчэ далёка. Ну што, ну зараз гэта нам сведчыць пра адно. Трэба зараз не разгубіцца, не расслабіцца і працягваць гуляць. Працягваць гуляць крумкачам. Арціслаў Сера апынуўся там, дзе трэба, калі трэба, і забіў. Забіў там, дзе не атрымалася у Сергея Лынько. А вось чаму не падстрахавалі галкіпера БДУ, які згуляў выдатна у моманце. Вось гэта пытанне да абаронцаў і да апорнай зоны БДУ. Чаму не паспелі вярнуцца? Чаму так атрымалася? Ну, гэта вырашаць і пра гэта, канешне, думаць ужо не нам. Камароў. Трое зараз з'елі літаральна Камарова. Не паспеў ён нічога зрабіць. Илюха молодец! Сябры, таксама адзначу тое, што учора яшчэ пачаўся гэты тур матчам з Дюшарбу ФСТ Дынама Энергетык БДУ. Там Энергетык перамог з лікам 4-0. Туркспор атрымлівае другую перамогу ў гісторыі сваіх выступаў у другой лізе і гэтым сезоне. Перагулялі Спартак. Вельмі цяжкі і цікавы супернік. Туркспор атрымаў перамогу 2-1. А Інформ учора біўся з Трактарам. І там Трактар таксама другі раз у сезоне перамог з лікам 3-5. Такая вось там перастрэлка атрымалася. Трэба пераглядзець, здаецца, гэты матч. Просто як гэта было. Камароў на флангу. Зайцаў. Баранаў, зноў на Камарова. Камарова вельмі пільна сёння так і шчыльна, скажем, апякаюць. Вельмі цяжка сёння Яну. Ён вось просто 100% часу, здаецца, знаходзіцца пад прэсінгам. І яму з мячом работаць, працаваць сёння вось амаль не найбольш цяжка сярод усіх гульцоў. Ну, мабыць, дзень і хуткасці такой асабістай не хапае Яну, але ўсё ж такі здаецца, што не толькі ў гэтым справа. Вельмі за ім сочаць, вельмі за ім наглядаюць. Іваненка па міфутбольнаму так развярнуўся. Перадача на Януша Ладудзьку. Ладудзька, перадача на фланг. І падзенне Варановіча. Будзе ён зараз змагацца ўжо лёжа. Ён гуляе. І, што цікава, а парушэнне правілаў было супраць Варановіча, а не супраць агульных правілаў футбола, што лёжа гуляць нельга. Ну, вось цікава. Я не ведаю. І вось зараз бачу я, што трэба дапамога нашаму гульцу. Ужо бяжыць да кропкі прызначэння урача, таксама дырэктар Крумкачоў Олег Давідовіч. Ён сёння выконвае абавязкі ўрача таксама ў нашай камандзе. І пакуль ёсць пауза, таксама значыць, што адначасова з намі ідзе матч ФСК Энергетыка каманды Павла Ваўчэцкага і Ураджайнай. Які там лік, ну, праз некалькі хвілінаў высветлю і з вамі падзялюся. Сябры, 1-0. 1-0. 1-0 Ураджайная наперадзе у матчы з ФСК Энергетык. Як гэта адрадзіцца на турнірнай табліцы, на радках, ну, пра гэта пазней. Здаецца, што моцна нічога не зменіцца, але я адзначу тое, што калі, і гэта яшчэ, ну, ўсё ж такі не выключана, хто ведае, як разняецца матч, калі БДУ сёння перамагае, яны займаюць па выніках першага кола другое месца ў чэмпіянаце. Калі сёння перамагаем мы, то мы просто захоўваем гэтае месца з даволі камфортным адрывам ад бліжэйшага пераследніка, але з не вельмі добрай такой статыстыкай параўнанні з РЦАР БДУ, які 9 матчаў выйграў, ніводнага разу не прапусціў і
на 6 балаў будзе нас апераджаць. І онлайн ён нас і апераджае на 6 балаў. Ну, гэта калі мы бярем разлік, што крумкачы сёння утрымаюць вось гэты вынік і атрымаюць 3 балы. Перадача. Адсюда можна і прабіць. Разворачваецца 10 нумар БДУ. Перадача. Яшчэ адзін удар вышэй за вароты. Значна прытым вышэй. Ну вось наши заўзятары кажуць, што ў зборную возьмуць. Ну, хочацца вельмі верыць, што сярод гульцоў і крумкачоў і БДУ ёсць тыя, на каго будзе беларускі футбольны заўзятар глядзець на вялікіх экранах у вялікіх матчах. Перадача і Камароў задумваў цікава, але вось там нікога не апынулася. Здаецца, Старыкаў толькі падтрымаў гэтую ідэю Яна Камарова, але ўсё ж такі не паспеў. Ну а што тычыцца зборнай, вось ужо і зборная Узбекістана ў фінальны турнір чэмпіяната свету трапіла. Чаму Беларусь не можа? Мабыць, і будзе такое у гісторыі нашага футбола. Старыкаў, Іваненка, Камароў, зноў Старыкаў, Лынько. Ну, што гэта было? Обманный финт. Пытанне да Сергея. Обманный финт был. БДУ зноў змагаецца вось ужо напрыканцы першага тайму. Здаецца, вось апошнія секунды мы зараз назіраем у першай 45 хвілінкі. Вось цікава, як ці будзе дадана нешта, ці не будзе. Здаецца, што вось недзе хвілінку даданую адгулялі гульцы і 3-0. Па выніках першай паловы, сябры, вельмі добры на самай справе вынік для крумкачоў. Такі упэўнены і па гульне, і по таму настрою, які прэзентуе сёння каманда. Хочацца верыць, што захаваем мы гэты настрой і на другія 45 хвілін, а пакуль што перарвемся, не пераключайцеся, хутка вернемся.